Байсолу ўжо больш за 5 гадоў. А Александр Кухта, вы працуеце, супрацоўнічаеце з Байсолам прыкладна 2,5 гады ўжо. 2,5 гады. 2,5 гады. Чаму менавіта сёння, ну, учора, зараз вы вырашылі дэананімізавацца і сказаць, што вы вось супрацоўнік Байсола? Чаму учора? Усё вельмі проста, таму што Байсол зараз знаходзіцца ў стане крызісу, але я разумею, што тая справа, якую мы робім, яна вельмі важная для беларусаў. Я люблю гэту справу, і я хацеў бы дапамагчы Байсолу прайсці праз крызіс, таму што ўсё ж такі вось увесь шлях, усе апошнія 2 месяцы Байсол пра сябе расказваў, што Байсол не роўня Андрэю Стрыжаку, і у нас вялікая колькасць супрацоўнікаў. І каб гэты тэзіс вось гучаў больш зразумела, я вырашыў паказаць свой твар. Ну, гэта вельмі добры і прыемны твар. Мне падаецца, гэтая асацыяцыя падтрымала тых, хто данаціць у Байсол. Ведаеце, ёсць такое пытанне, а як вы бачыце сваю будучыню ў Байсоле? Ці ёсць нейкія планы па развіццю вось напрамкаў, з якімі вы працуеце з гэтымі персанальнымі зборамі? Мне зараз цяжка адказаць на ваше пытанне, таму што ўсё ж такі мы ўвайшлі ў момант структурных рэформаў і зразумела, што пасля сыходу Андрэя нам трэба будзе шмат чаго пераасэнсаваць пра сябе, перарабіць нашы ўнутраныя працэсы, і там ужо далей паглядзім. Але я вельмі б хацеў, і я спадзяюся, што так і будзе, што зборы будуць працаваць яшчэ лепш, чым яны працавалі дагэтуль. Вось. А дагэтуль яны працуюць, як мне падаецца, досыць добра. Александр, мы разумеем дакладна, што не ўсё вы можете зараз нам распавесці, але ж вы казалі, што шмат супрацоўнікаў. Я паглядзеў у Вікіпедыі, напісана, што 15 чалавек супрацоўнікаў. Так, гэта шмат? Ніяк не магу каментаваць гэту лічбу. Усё зразумела. Гэта таксама пытанне бяспекі. Таму што калі ты называеш памер арганізацыі, ты ўжо даеш некаторую інфармацыю. Пытанняў няма. Тады другое пытанне. Мы ведалі, што медыйная асоба гэта быў Андрэй Стрыжак, а зараз асабіста я так разумею, медыйнай асобай, першай медыйнай асобай становіцца Александр Кухта. Гэта так? То есть гэты імідж... Не зусім. Не. Для нас, для гледачоў, для чытачоў. Ні ў якім выпадку я не хацеў бы быць другім Андрэем Стрыжаком, таму што ўсё такі Андрэй Стрыжак будаваў сваё імя на тым, што вось ён ёсць Байсол. Але ж у мяне ёсць іншае імя, гэта Святар Александр Кухта, у мяне ёсць мой YouTube-канал, і мне вельмі важна захоўваць сваю незалежнасць. У тым ліку і ад Байсола. Таму, калі я дзесьці з'яўляюся, то выключна як асоба Александр Кухта, які і святар, у якога ёсць свой YouTube-канал, і які працуе з Байсолом у тым ліку. Але у першую чаргу я асоба Александр Кухта. І больш за тое, мне падаецца, што ў Байсола, ну, не мне падаецца, я ведаю, што ў Байсола ёсць яшчэ некалькі дэананімізаваных супрацоўнікаў, якія час ад часу даюць некаторыя каментары, і вось так, як яны гэта робяць, прыкладна так гэта буду рабіць і я. То бок я буду проста чалавекам, які працуе ў Байсоле. Усё. Але я не роўня Андрэю Стрыжаку, і я не імкнуся заняць яго месца ні ў якім выпадку. Невялічкі спойлер. Дзесьці ў хуткім часе будзе яшчэ адна вельмі цікавая дэнанімізацыя чалавека, вось які юрыдычна на самай справе заняў месца Андрэя. То бок у Байсола ёсць вось уласнік, фаундер, і вось пытанне, каму ён перадаў гэта фаундерства. Гэта хутка выйдзе ў СМІ, і я думаю, таксама будзе вельмі цікава, і вы таксама захочаце гэтага чалавека паклікаць да сябе ў госці. Ну, ведаеце, вось гэта калі Святар создаў інтрыгу, і я ўжо зараз спадзяюся, што першыя даведаюцца пра гэта на раніцы на Белсаце. Ну, гэта мой спадзеў. У мяне ёсць пытанне пра Байсол і пра царкву, бо вы ўсё ж такі, гэта ваша прафесійнае такое, скажем, асяроддзе. А ці магчыма было б у такой Беларусі нармалёвага чалавека, каб Святар працаваў, напрыклад, у такім благадзейным фондзе салідарнасці, а таксама быў часткай рускай праваслаўнай царквы. Ну, ці царквы, напрыклад, не рускай праваслаўнай, але святаром. Увогуле, царквы вы маеце на ўвазе? Так. Ну, тое, што святары працуюць, гэта цалкам нармалёва. То бок ёсць дзве мадэлі.
па якім жывуць святары. І вось першая мадэль яна больш звыкла для беларусаў, таму што вось большасць святароў Беларусі яны жывуць па ёй. Гэта вось такія людзі царквы, якія служаць службу, якія будуюць храмы, якія займаюцца там вось людзьмі, якія да іх прыходзяць, якія займаюцца праблемамі гэтых людзей. І жывуць яны за кошт таго, што гэтыя людзі прыносяць у царкву. І праблема вось гэтага падыходу у тым, што бацюшкі яны адрываюцца ад рэальнага жыцця рэальных людзей. То бок яны не зусім разумеюць, што значыць 8 гадзін кожны дзень хадзіць на працу, а потым яшчэ, калі ты прыходзіш у царкву, ад цябе штосьці там яшчэ звыш таго хочуць. Вось, да. А другая мадэль, гэта мадэль больш распаўсюджаная ў заходняй Еўропе і ў Амерыкі, і вось тая, па якой я зараз жыву, і раней таксама жыў у Беларусі. Гэта мадэль, калі святары маюць вось светскую сталую працу. І тут атрымоўваецца, што плюсы гэтай мадэлі гэта мінусы папярэдняй і наадварот. Вось, напрыклад, зараз у маім стане я таксама працую 5 гадзін, ну, умоўна 5 гадзін, 5 дзён па 8 гадзін, але ж я разумею, што час ад часу проста сіл на сваю царкву і на свой прыход проста не застаецца. Вось, але з іншага боку я фінансава больш незалежны ад сваёй царквы, і гэта вельмі крута. Вось, і я ведаю, што такое жыць жыццём звычайных чалавек на сваім уласным вопыце. Вось, больш за тое, са старажытных часоў мы ведаем, што святары таксама працавалі, і вось сектар менавіта праваабаронцы гэта адзін з традыцыйных сектароў, у якіх працавалі святары. То бок вы зараз, калі святары у нас ёсць гісторыя, калі святары, напрыклад, сыходзяць з царквы, хутчэй за ўсё яны пойдуць працаваць у коучы ці ў псіхатэрапеўты ці вось у штосьці такое. І няшмат людзей ідуць вось у праваабарону, і пэўна самы буйны такі царкоўны праваабарончы праект, які зараз існуе ў Беларусі, гэта вось хрысціянская візія, калі ведаеце, што гэта. Гэта калі сабраліся ў 2020 годзе вернікі розных канфесій, і вось да сённяшняга дня, да гэтага часу яны распавядаюць пра тое, як у Беларусі парушаюцца правы вернікаў. І ў тым ліку вось па меры сваіх магчымасцей яны данацяць вернікам, якія знаходзяцца за кратамі ці ў цяжкім стане. Але гэта хутчэй на сёння гэта гісторыя выключэння. А вось у старажытныя часы, і ёсць пра гэта шмат цікавых сведкаў, святары так яны працавалі ў праваабароне. Вось яшчэ з часоў Рымскай імперыі, і вось мы прыйшлі да гэтай тэмы, вось як часта у нашых гісторыях узнікае мем пра Рымскую імперыю. Ага, добра, а вось вы казалі старажытныя часы. Добра, старажытныя часы. А колькі там ужо 5 стагоддзяў прайшло з моманта рэфармацыі, калі царква была аддзелена ад дзяржавы. А зараз у Беларусі, у Расіі і іншых краінах былога ССР менавіта адбываецца зрошчванне ўлады, дзяржавы і царквы. РПЦ, менавіта РПЦ, ці яе філіалы сталі інструментам улады. Чаму вось гэты рэгрэс адбываецца? Ну, пытанне, чаму яно, мне падаецца, даволі абстрактнае, таму што тут можна знайсці вельмі шмат прычынаў, але ўсё-такі давайте прызнаем відавочнасць, што апошнія 30 год, вось РПЦ, калі у яе быў выбар, па якому шляху пайсці, правільнаму, ці пайсці вось сябраваць з дзяржавай, у 99% вось такіх выпадкаў яны выбіралі пайсці працаваць з дзяржавай. І вось прыйшлі да таго, што зараз, на самай справе, і шмат хто са святароў, і амаль што ўсе царкоўныя біскупы, але ж, на жаль, яны сябе ад дзяржавы амаль што не аддзяляюць. Гэта і вялікая трагедыя, і вялікая праблема. І вось зараз мы апынуліся ў той рэальнасці, вось яна актуальна для сучаснай Беларусі і для сучаснай Расіі, на жаль. Галоўнае пытанне вернікаў пасля 20-го году гэта хто вінаваты ў тым, што абслугоўванне рэжыма гэта частка царквы, частка веры. Па-першае, вось мы можам памятаць, я не памятаю, Павел ці яго звалі, быў да Веніаміна, гэта быў іерарх, які... Мітрапаліт Павел, да. Мітрапаліт Павел, які, не падтрымаў вось гэтыя дзеянні, скажем так, і паехаў у куды? У Краснадар, напрыклад. Вот з'явіўся ў нас Веніамін, які
інакш сябе вядзе, які дапамагае неяк там вадой акрапляць аўтаматы, і ў вернікаў, Есть якія такое. Богу адданыя, якія пра сваю душу заўсёды думаюць, у них пытанне, а вось адзін зрабіў так, другі зрабіў так. Гэта праблема рускай праваслаўнай царквы, ці гэта ўсё-такі віна асобных іерархаў? Мне падаецца, што гэта ў большай ступені сістэмная праблема. Ну, вось на сённяшні дзень сістэмная праблема менавіта рускай праваслаўнай царквы. І калі ўж мы тут вось пачалі размову пра рускую царкву, давайте я ўсё ж таки зраблю маленькі лікбез на тэму таго, як працуе сусветнае праваслаўе, таму што большасць людзей гэтага да канца не разумеюць. Вось таму што у каталікоў у іх усё проста, у іх ёсць адзін папа рымскі, які вось як пярсцёнак улады кіруе усімі католікамі па ўсім свеце. І неважна, дзе ты жывеш, у Беларусі, у Кітаі ці у Гішпаніі, ты падпарадкоўваешся Ватыкану і папе рымскаму. А ў праваслаўных ўсё ж такі іншая мадэль. І вось на сённяшні дзень у свеце існуе 15 праваслаўных церкваў. Вось прыкладна як 15 дзяржаў такіх, якія незалежныя ў сваёй палітыкі, якія могуць мець паміж сабой розныя стасункі, могуць сябраваць, могуць у чымсьці не пагаджацца, могуць нават спрачацца па якіхсьці пытанням. Але вось менавіта вось для нас, як для вернікаў, гэта невялікая праблема, таму што вось, напрыклад, вось мы з вами, окей, я приеду до вас у студию на Белсад, у Польшу, и мы с вами захочем пайсці у царкву праваслаўную, помолиться. Але што рабіць? У Польшы няма рускай праваслаўнай царквы. Але праваслаўная царква ёсць, таму што ў Польшчы ёсць свая маленькая, незалежная польская праваслаўная царква, дзе моляцца таксама па-польску, і дзе свая незалежная палітыка царкоўная вось яна здзяйсняецца. І вось усё ж такі вось сярод гэтых 15 праваслаўных краін ёсць два вялікіх магутных цэнтры, якія склаліся ўжо даўно, але больш значнымі вось у сваім супрацьстаянні сталі прыкладна 100 год таму. Гэта Масква і тыя цэрквы, якія падтрымліваюць Маскву. А з іншага боку, гэта старажытнейшая праваслаўная царква, гэта Канстантынополь. І тыя цэрквы, якія падтрымліваюць Канстантынополь. І калі ўж зусім проста, то Канстантынополь гэта усе цэрквы заходняй Еўропы і Амерыкі. Вось. І мяжа, вось, падзел тэрыторыі паміж гэтымі дзвюма цэрквамі праходзіць акурат па тэрыторыі сучаснай Украіны, сучаснай Беларусі, сучасных краін Балтыі. Таму што гэта былыя тэрыторыі ВКЛ і Рэчы Паспалітай. І праўда тым, што вось усю гісторыю на нашай тэрыторыі не было рускай царквы. Мы падпарадкоўваліся Канстантынополю. І вось калі зусім спрашчаць гэтую тэму, то прыкладна 250 год таму прыехалі рускія танкі, усталявалі на нашых тэрыторыях вось сваю рускую дзяржаву і разам з дзяржавай прывезлі сваю рускую царкву. А у Канстантынополі, які вось там існаваў, яго проста выгналі. Але Канстантынополь памятае вельмі добра, што, напрыклад, сучасная тэрыторыя Беларусі, яна належыць Канстантынополю. Зараз вярнуцца дадому немагчыма, таму што зараз у Беларусі пануе Лукашенко, на жаль. Але ўсе разумеюць, што праз 5 год, праз 10 год, праз 50 год, неважна, царква, яна існуе ўжо 2000 год, і яна умее чакаць вельмі доўга. Вось, але Канстантынополь вернецца ў Беларусь, як гэта адбылося ў Літве, вось некалькі год таму, як гэта адбылося ва Ўкраіне. Гэта розныя мадэлі вяртання. Што чакае Беларусь, мы пакуль што не ведаем. Але ўсім зразумела, што так ці інакш Канстантынополь будзе спрабаваць вярнуцца на менавіта сваю гістарычную тэрыторыю.